Вам когда-нибудь говорили, что ваша журналистская деятельность сложилась только благодаря онлайнеру? Траўмуючы вельмі досвед. Якая самая запамінальная для вас дыскатэка? Вельмі такое стаўленне, як не да людзей. Вы когда-нибудь считали Игоря Тура своим близким другом? На нейкім этапе мы просто зблізіліся, пачалі давяраць адзін аднаму. Ці размаўлялі вы з ім наконт палітыкі? Чый бок ён прыняў мне глыбок фіолету. Ці расчараваліся вы ў Максу Коржу як у асобе? Адбылося інтэрв'ю. Неспадзяваначка. Вы пісалі пад антыдэпрэсантамі? Я спадзяюся, што гэта не нейкі крымінал. Вы скучаете по работе в онлайнере? Давайте ацэньваць проста онлайнер як бізнес. Вы б хацелі вярнуцца ў той перыяд? Самае лепшае наперадзе. Вы глядзіце праграму «Шчыра кажучы», у якой вядомых беларусаў правяраюць на паліграфе. Падчас тэставання фіксуюцца фізіялагічныя параметры арганізму паводле некалькіх крытэраў. Затым гэтыя рэакцыі аналізуюцца, каб ацаніць дакладнасць паведамленай інфармацыі. Сёння прайсці правяранне на паліграфе наважыўся журналіст і пісьменнік Александр Чарнуха. Александр, вітаю. Дзякуй вялікі, што вы сёння да нас прыйшлі. Прывітанне. У мяне ўжо ёсць адказы на ўсе пытанні, і мы з вамі можам пачынаць. Супер. Давайте пачынаць. Вы каждый день читаете онлайнер? Не. І наш паліграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. Не, кожны дзень дакладна не чытаю онлайнер. Як часта? Час ад часу. У мяне няма нейкай такой перыядычнасці, з якой я чытаю онлайнер. Час ад часу проста заходжу, таму што там з'яўляюцца нейкія цікавыя артыкулы. Я заўсёды сачу за тым, што адбываецца ў Беларусі, у тым ліку і па маёй тэме. Таму я чытаю медыі і ў Беларусі у тым ліку, і онлайнер сярод іх. Што яшчэ вы чытаеце акрамя онлайнера? Якія сродкі масавай інфармацыі, якія знаходзяцца ў Беларусі? Шмат усяго і самае неверагоднае, таму што я час ад часу рыхтую выпускі для Міністэрства культуры, якія звязаныя з дастаткова спецыфічнымі музычнымі кірункамі, назовем это эстрадным андэграундам. Таму я занураюся час ад часу вельмі глыбокія плыні беларускіх медыяў. Куды? СБ, да прыкладу, нейкія медыі кшталту YouTube-канала ОНТ. У іх ёсць асобны канал ОНТ Music, на якім яны збіраюць менавіта музычны кантэнт. Вось вам прыклады. Для вас гэта цікава? У мяне хутчэй такі антрапалагічны прафесійны інтарэс. Ён дакладна не звязаны з маімі асабістымі перавагамі. То бок вы не сур'ёзна ўспрымаеце інфармацыю, якая ёсць у гэтых сродках? Не, абсолютно. Вы обижены сейчас на руководство онлайнера? Не. Вам когда-нибудь говорили, что ваша журналистская деятельность сложилась только благодаря онлайнеру? Так. І наш паліграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. Так, казалі. Гэта праўда? Не, гэта неправда. Чаму менавіта ў людзей ёсць такое меркаванне? Слухайце, гэта была дастаткова сяброўская размова ў бары, ўжо тут у Варшаве. Мы з чалавекам, які так казаў, добра знаёмыя. Ён сапраўды шчыра так лічыў, таму што онлайнер гэта медыа з вельмі вялікай аўдыторыяй, і ён лічыў, што вось я там атрымаў вельмі вялікую аўдыторыю. Пра мяне даведаліся толькі дзякуючы онлайнеру. Часткова гэта, магчыма, праўда, часткова у мяне былі іншыя праекты, дзякуючы якім мяне дастаткова добра ведалі, як мінімум у прафесійным кам'юніці, максімум яшчэ і ў музычным беларускім асяроддзі. Давайте згадаем момант, калі вы ездзілі на дыскатэкі і пісалі свой матэрыял пра гэта. Гэта час, калі я проста зразумеў, што такі фармат, ён паказвае жыццё людзей, пра якіх вельмі часта забываюцца журналісты, проста таму, што калі ў цябе медыа рэдакцыя знаходзіцца ў Мінску, ты часцей за ўсё пра Мінск і пішаш і думаеш, што вось Мінск это і ёсць Беларусь.
Але гэта на самой справе бурбалка. Мне заўсёды было цікава выходзіць з зоны камфорту і проста размаўляць з людзьмі. Я не хочу называць гэта размаўляць з простымі людзьмі, таму што гэта такія ж людзі, як і я сам, так? У мяне няма такога, што вось там прыехаў са сталіцы журналіст і пачаў тут нешта там снобскае пісаць. У маіх тэкстах нехта знаходзіў нейкі снабізм, але ў мяне шчыра ніколі яго не было. Мне важна было проста паразмаўляць з людзьмі пра тое, што яны сапраўды думаюць, пра што ў іх баліць і што іх на самой справе цікавіць. І вось фармат дыскатэкі, калі яны ўжо разняволіліся, калі яны крыху на падпітку недзе, калі гэта нефармальная размова, і калі цябе не ўспрымаюць ужо так, як журналіста, які там стаіць з дыктафонам, такі, раскажы нешта. Я заўсёды казаў, што я журналіст, але гэта заўсёды была такая вельмі шчырая размова. І мне гэта падабалася, таму што гэты фармат, ён якраз і прадугледжвае выхад з зоны камфорту з майго боку і шчырасць ад майго суразмоўцы. Якая самая запамінальная для вас дыскатэка? Мне падаецца, гэта была дыскатэка «Маладзечна». Гэта быў спецыфічны фармат, таму што туды прыехаў нейкі аферыст з Дома-2, і ён рабіў, так бы мовіць, кастынг чарговы на вось новы сезон гэтага Дома-2. Ён выклікаў проста людзей на сцэну, і ён проста настолькі зняважліва да іх ставіўся. Гэта проста як нібыта не чалавек перад ім стаіць, а нейкая скаціна, і ён з ёй сябе так паводзіць. І людзі дазвалялі сябе з сабой так сябе паводзіць, і на гэта было вельмі балюча глядзець. Гэта проста такое траўмуючы вельмі досвед для мяне быў, таму што я ўбачыў, што некая зорка, нават не зорка, а нейкі проста чалавек з тэлебачання успрымаецца як нейкі бог, які са сцэны можа рабіць все, што заўгодна з табой. І ты будзеш проста смяяцца сябе і дазваляць рабіць з сабой нейкія вельмі зняважлівыя рэчы. Што вы там рабілі? Распавядзіце падрабязней. Я нічога не рабіў, я назіраў. Мабыць, кастынг? Слухайце, гэта выказванне ў бок фігуры дзяўчыны, якая выйшла на сцэну, так? Это нейкія зняважлівыя там паводзіны ў адносінах да хлопцаў, там нейкія там рэчы не бацюкамі іх там зневажаў. Вельмі такое стаўленне, як не да людзей. Ці пакрыўджаны вы зараз на кіраўніцтва онлайнера? Не, абсалютна. І наш паліграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. Ці былі вы пакрыўджаны? У нейкі момант мне так падавалася. З чым звязаная гэтая крыўда на кіраўніцтва? Яна была звязаная напэўна, з тым, як мы развітваліся. А як гэта было? Гэта было па-чалавечы не заўсёды прыемна. Гэта былі чыста чалавечыя нейкія стасункі, я не гатовы паглыбляцца ў гэтую тэму. Вы скучаете по работе в онлайнере? Не. І ў нашага паліграфу ёсць сумневы. Гэта было дастаткова такое спецыфічнае пытанне, проста таму, што напэўна, мне не хапае нейкай часткі маёй журналісцкай працы. Гэта не абавязкова звязана можа быць з онлайнерам, але ў канкрэтны дакладны час гэта было вельмі кайфова. Я сумую там па камандзіроўкам нейкім, я сумую па нейкіх рэпартажах, я сумую па нейкіх фарматах. Таму можна сказаць, што я сумую па нейкім кавалку сваёй працы, якую я рабіў некалі. Па онлайнеры я не сумую, таму што для мяне частка жыцця, якую я правёў у онлайнеры, яна сапраўды важная, таму што гэта быў вельмі класны перыяд маёй прафесійнай кар'еры. Вы б хацелі вярнуцца ў той перыяд? Я ніколі не займаюся такой рэфлексіяй, калі мне хочацца вярнуцца ў нейкі утульны момант свайго жыцця, таму што я заўсёды упэўнены, што самае лепшае наперадзе. Ці паважаеце вы журналістаў, якія зараз працуюць у онлайнеры? Канешне. Ці ёсць у вас адчуванне, што гэтыя людзі прагнуліся пад сістэму? Давайце ацэньваць проста онлайнер як бізнес, які немагчыма рэлакаваць. Увогуле немагчыма рэлакаваць нікуды, ён не рэлакабельны. Любы бізнес, ён працуе ў пэўных умовах, якія яму прапануюць. Умовы цяпер такія, што онлайнер працуе ў адзіным для сябе зразумелым рэчышчы.
Іначай гэтага бізнеса проста не стане. Любы бізнес працуе на захаванне сябе. Гэта яго ДНК кожнага бізнеса. Гэты бізнес немагчыма проста ўзяць і перавесці ў іншую краіну. Ён не будзе там працаваць увогуле. Ён магчымы толькі ў Беларусі. Вы снимали квартиру вместе с Игорем Туром? Так. Вы когда-нибудь считали Игоря Тура своим близким другом? Так. І наш паліграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. Колькі гадоў вы сябравалі і калі гэта пачалося? Ігор на курс маладзейшы за мяне, мы вучыліся разам на журфаку, жылі ў адным пакоі ў інтэрнаце. Чаму вы абралі Ігора Тура сваім сябрам? Менавіта за якіх якасцяў? З Ігорам мы жылі ў адным пакоі, гэта натуральным чынам адбіваецца на стасункі паміж людзьмі. На нейкім этапе мы проста зблізіліся, пачалі давяраць адзін аднаму. У мяне не было ніякіх пытанняў да Ігора, як там да чалавека. А за што ён вам падабаўся? З ім было весела праводзіць час, у нас былі агульныя нейкія інтарэсы. Ён падаваўся дастаткова шчырым хлопцам, да мне падаецца, што ён на шмат у якіх пытаннях і быў шчырым хлопцам, і у нас не было нейкіх там паміж сабой канфліктаў. Ці здымалі вы кватэру разам з Ігорам Турам? Так. Наш паліграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. Колькі гадоў вы так пражылі? Слухайце, я не памятаю. Ну, гэта было вось там апошнія курсы журфака і пасля, можа, там гады 2. Ці засталі вы той момант, калі Ігор ужо працаваў на АНТ? Мне падаецца, што вось самы толькі пачатак, проста таму, што нашы стасункі акурат у той момант недзе і скончыліся. А за чаго яны скончыліся? Просто вычарпалі сябе, мне падаецца. Кожны пайшоў сваёй дарогай і ўсё. Ну, мы проста ў пэўны момант перасталі з ім там мець нейкія стасункі ўвогуле. Ці размаўлялі вы з ім наконт палітыкі? Не. Ніколі. Калі і размаўлялі, то я гэтага не памятаю. Гэта не было нешта такое вось проста важнае, што мы абмеркавалі, ці пасварыліся пра нешта, ці яшчэ нешта. Магчыма, нешта абмяркоўвалі некалі, але гэта былі такія проста сітуацыйныя размовы. Падчас вашага сяброўства ці разумелі вы, якая ў Ігора была палітычная пазіцыя? Не, магчыма, яе ўвогуле не было. Падчас таго, як вы жылі разам, ці распавядаў Ігор наконт сваёй працы? Магчыма, нешта распавядаў, але ж ён тады не працаваў яшчэ на АНТ, і гэта былі проста нейкія такія штодзённыя размовы, якія проста не адбіліся нават у памяці. Вы переживали по поводу того, что Игорь Тур занял сторону Лукашенко? Не. Я хутчэй перажываў за парадыгму развіцця яго кар'еры. Чый бок ён прыняў, мне глыбока фіялетава. Ёсць, разумееце, у кожным кірунку ёсць нейкія свае таленавітыя і неталенавітыя там спецыялісты. І можна ацэньваць працу у нейкім адрыве ад палітычнай перавагі. То бок, ты ці эфектыўна і якасна робіш сваю працу, ці робіш сваю працу неэфектыўна і неякасна. Твой бок – гэта ўжо нейкі там сеттинг, у якім ты працуеш. После вашего переезда в Польшу вы поддерживали связь с Игорем Туром? Не. Смотрите иногда его? Так. Вы когда-нибудь слышали критику в сторону Лукашенко или белорусских чиновников от Игоря Тура? Не. І наш паліграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. Напэўна, не. Але я хочу сказаць, што яны цяпер крытыкуе беларускіх чыноўнікаў. Ого, як. Паглядзіце яго выпускі, ён там шмат кажа пра беларускіх чыноўнікаў, якія там спяць на нарадах важных, якія там не выконваюць паручэнні важныя ад кіраўніка. Ну, мне падаецца, што ён багата крытыкуе беларускіх чыноўнікаў цяпер. Ці перажывалі вы наконт таго, што Ігор Тур заняў бок Лукашэнкі? Не, абсолютно. Наш паліграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. Распавяду пра сябе. Калі я даведалася, што мой блізкі сябар падтрымлівае Лукашэнку, мне было балюча. Як так здарылася, што чалавек, з якім вы блізка сябравалі, не выклікаў гэтым у вас боль? Па-першае, таму што на той момант ён ужо не быў маім сябрам. Па-другое, палітычнае перакананне, скажам так, не заўсёды сведчыць пра асабістыя якасці чалавека. Палітычныя перавагі у дэмакратычным грамадстве – гэта асабістая справа чалавека. Вось. І мне падаецца, што перажываць за гэта
і нейкім чынам там хвалявацца, ну, не варта. Гэта выбар, які робіць чалавек, ну, выбар і смеласць узяць на сябе такую адказнасць. І агучыць. Гэта таксама, ну, учынак. Чаму скончылася ваша сяброўства з Ігорам Турам? Гэта само сабой адбылося, проста ў пэўны час ён знік з нашай там кампаніі і ўсё. Ну, мы проста некаторы час яшчэ там рабілі нейкія там намаганні, проста каб сустрэцца, паразмаўляць пра нешта. Ну, то ў яго не атрымлівалася, то ў мяне не атрымлівалася, а далей, ну, неяк, ну, не і не. То бок гэта не за палітыкі? Не, гэта не за палітыкі было. З майго боку, дык дакладна. Ці падтрымлівалі вы сувязь з Ігорам Турам пасля вашага пераезду ў Польшчу? Не. Наш полиграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. Вы когда-нибудь хотели работать в поле Лукашенко? Не. Мне падаецца, што ў такіх месцах, акрамя нейкага ідэалагічнага складніку, ты яшчэ сябе вольным чалавекам не адчуваеш. Но гэта праца прыгонная. Наш полиграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. Вы ўвогуле не пра палітыку? Мне проста не цікава это было. У мяне ёсць свая сфера інтарэсаў. І я шчыра лічу, што кожны чалавек мусіць працаваць з тым, у чым ён з'яўляецца нейкім, ну, дасведчаным, нейкім спецыялістам. Мне ўвогуле не цікава было глядзець у той бок. І гэта не таму, што я там апалітычны чалавек сам па сабе. Гэта таму, што, ну, гэта проста не сфера маіх інтарэсаў. Вы когда-нибудь испытывали зависть по отношению к Никите Мелкозерову? Не. І наш полиграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. Я заўсёды працаваў з тым, што мне цікава. Гэта панад усім. Я ніколі не імкнуўся рабіць тое, што там прынясе мне колькасць праглядаў, тое, што будзе суперзапатрабаваным. Я рабіў тое, што я лічыў патрэбным рабіць. І калі ў мяне не было такой магчымасці, я гэтую магчымасць заўсёды шукаў. У Мікіты свой шлях, я паважаю гэты шлях. У нас могуць быць нейкія прафесійныя дыскусіі, таму што мы па-ранейшаму у добрых стасунках час ад часу бачымся. Я яму магу сказаць, што вось я б нешта зрабіў вось так, а не гэтак. Ён мне можа сказаць, што я на твоім месцы зрабіў вось так, а не гэтак. Мы можам з сваімі там нейкімі прафесійнымі меркаваннямі абмяняцца, і на гэтым усё. Але вось гэтая умоўнасць, што было б, калі б я б рабіў вось гэта, ну, яна цалкам недарэчна. Я цудоўна ведаю, што я добра ўмею, чаго я не ўмею ўвогуле. Ну, і гэта проста моя пазіцыя, і я не ведаю, што было б, калі б я пайшоў у гэты бок. Мая сфера інтарэсаў — гэта музыка. Я працаваў у раздзеле «Людзі», онлайнеры, таму што там не было раздзела «Музыка». Так? Калі б там быў раздзел «Музыка»? Напэўна, я б закрываў цалкам гэтую нішу і не працаваў з іншымі тэмамі. Але я ў першую чаргу заўсёды намагаўся рабіць сваю працу якасна, з чым бы я не працаваў, з якімі б фарматамі не меў там справу. І калі гэта былі рэпартажы, гэта мусіў быць якасны рэпартаж. Калі гэта было інтэрв'ю, гэта мусіла быць якасны інтэрв'ю. Калі гэта быў нейкі музычны агляд, гэта мусіў быць якасны музычны агляд. Ну, гэта мой унутраны перфекцыянізм. Але ў першую чаргу у мяне ёсць свае ўласныя прыярытэты. Я не хачу рабіць усё і адразу. Вы ощущаете себя известным человеком? Не. Вы мечтаете о славе? Не. Редкий человек, вот, ну, не мечтает о славе. О чем мечтаете? О самарэалізацыі якаснай. Ці адчуваеце вы сябе дастаткова вядомым чалавекам? Не. Ці вы марыце пра славу? Не. І наш полиграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. Вы напісалі кнігу. Няўжо вы не хацелі за гэтай кнігі атрымаць славу? Я напісаў кнігу, таму што мне было тады што сказаць. І я адчуваў унутраную патрэбу ў тым, каб напісаць гэтую кнігу. Я яе напісаў, і далей проста мне трэба было падзяліцца гэтым з людзьмі, каб яны таксама прачыталі, каб гэта не было нейкае меркаванне, каб гэта не было была нейкая думка, якая заключана ўнутры мяне.
каб яна адлюстроўвалася ад майго чытача, трапляла да мяне, і ў нас з імі была нейкая дыскусія, умоўна кажучы, дыялог нейкі паміж мной і маім чытачом. І ён адбыўся. У мяне было вельмі шмат сустрэч з чытачамі ў розных краінах, у розных гарадах, ад Гаагі да Тбілісі. І гэта было прыемна. Гэта было абсалютна прыемна, але гэта было прыемна проста таму, што ты атрымліваеш фідбэк. Для мяне важна, як і кожная творчая асоба, я чалавек, які там час ад часу не ўпэўнены ў сабе. І мне важна проста праз гэты дыялог абмяняцца думкамі. Дзе правы, дзе неправы, дзе, магчыма, нейкі цікавы паварот можна знайсці яшчэ. Мне цікава размаўляць, абменьвацца думкамі ў першую чаргу. Гэта натуральная частка мяне. Наступная кніга, якую вы пішаце, яна будзе напісана для каго? Таксама для чытача. Мне не цікава пісаць для сябе. З маім эго ўсё ў парадку. Я адчуваю сябе дастаткова такім паўнавартасным чалавекам, каб проста казытаць яго час ад часу, стоячы там перад люстэркай і займаючыся мастурбацыяй. Таму я пішу для чытача, для людзей, таму што мне цікава проста падзяліцца з імі сваімі думкамі. Калі вы напісалі першую кнігу вашу «Свіння», ці стала вам лягчэй? Абсалютна. Магчыма, гэта так антыдэпрэсанты паўздзейнічалі, але і кніга таксама. Вы пісалі пад антыдэпрэсантамі? Так. Я спадзяюся, што гэта не нейкі крымінал. Вы слышали критику в адрес своей книги «Свиньи»? Так. І наш паліграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. А якую крытыку чулі? Былі публікацыі, Жбанкопрай выказваўся не вельмі добра. Былі публікацыі на Літрадіо, дзе таксама была дастаткова крытычная рэцэнзія пра свіней. Я лічу нават не дастаткова, а вельмі крытычная. Вы не згодны? Часткова згодны. У мяне ёсць таксама нейкія магчыма стылістычныя прэтэнзіі да сябе, таму што зараз я б нешта магчыма змяніў гэтай кнізе, нешта па-іншаму напісаў бы, але цалкам. Скажам так, там не заўсёды добра дэшыфраваныя стылістычныя нейкія прыёмы, якія выкарыстоўваю. І тое, што я наўмысна раблю, там выдаецца за мой стыль бедненькі, напрыклад. Тое, што канструктыўна, і тое, што я магу для сябе ўзяць адтуль і нейкім чынам палепшыць сябе, я забіраю. Тое, з чым я не згодны, я заўсёды прапрацоўваю спачатку. Лічыце, што гэта свайго роду такая тэрапія. Я аналізую, а ці сапраўды гэта так. Як можна там, напрыклад, нейкі стылістычны прыём крытыкаваць з пазіцыі, што аўтару не хапае нейкіх скілоў. Можа быць. З гэтым згодны? Так. Я ніколі не быў прафесійным пісьменнікам з пазіцыі таго, што я вучыўся, там спецыяльную адукацыю нейкую атрымліваў, усё жыццё да гэтага ішоў. Ці была такая крытыка, за якой вам было крыўдна? Не было. Крытыка ёсць крытыка. Я ж сам крытык. Я ж паскуда, якая ўсім там раздае направа-налева. Ужо імунітэт, ведаеце, калі я напісаў сваю першую калонку на онлайнеры, калі там яшчэ былі адкрытыя каментары, мяне ў каментарах называлі говорящей вагінай і хіпстерам-каправілам. Вось прыкладна ў той момант у мяне ўжо выработаўся такі імунітэт да крытыкі, што я да ўсяго стаўлюся плюс-мінус нармальна. Вы заработали на продаже своей книги? Так. І наш паліграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. А ці укладалі вы ў сваю кнігу? Так, конечно, я за свае грошы выдаваў свіней. А колькі? Колькі укладалі? Гэта складана падлічыць проста таму, што частка гэтай працы, яе рабілі мае сябры бясплатна. Вокладку да свіней малявала мая жонка, яна рабіла гэта бясплатна. Нейкія грошы укладаліся там у друк аднаго накладу, нейкія грошы укладаліся ў друк другога накладу. Я шчыра скажу, што я не лічыў вось так, каб па капейчыне. Колькі гэта можа быць, бо я не разумею.
5-10 тысяч? Каля агулам, то гэта было каля 2000 еўра. Мы зараз ведаем, што вы пішаце сваю новую кнігу. Пра што яна будзе і калі яе чакаць? Моя новая кніга — гэта зборнік апавяданняў, яна называецца «Гвалт». У назве вельмі добра сфармулявана, пра што гэтая кніга будзе. Гэта кніга пра гвалт, фізічны, псіхалагічны, розныя формы, розныя кірункі. Это розныя абсалютна па стылістыцы, па там нейкім складніку апавядання. Іх будзе 10. Вось, недаўна завершылася краўдфандынгавая кампанія на платформе «Гронка». Вось, я вельмі ўдзячны тым, хто паўдзельнічаў у гэтай кампаніі. Удалося сабраць не ўсю суму, але тыя грошы, якіх дастаткова для таго, каб зрабіць якаснае выданне. Вось, зараз я дапрацоўваю тыя апавяданні, якія ўжо напісаў. Моя жонка Таісія, яна працуе над ілюстрацыямі да кожнага апавядання. Вось, і я спадзяюся, што кніга выйдзе ў самым пачатку наступнага года. Мы вельмі будзем чакаць. Дзякуй. Вы разочаровались в Максе Корже как человеке? Не. Раньше вам льстило отношение Макса Коржа к вам? Так. І наш паліграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. Чаму ён даваў інтэрв'ю толькі вам? Ну, так просто атрымалася. Ён здымаў нейкую рэкламу свайго канцэрта. Мы прыехалі, а там, неяк загадзя мы вельмі прыехалі туды, і там ужо быў Макс на гэтай пляцоўцы. Я ему просто сказаў: Макс, хадзем там, хоць пару словаў скажаш, што тут адбываецца. Мы з ім пайшлі размаўляць, і я просто у пэўны момант зразумеў, што у нас адбываецца інтэрв'ю. Просто таму, што я яму задаваў пытанні, ён і на іх працягваў адказваць. І так у мяне там было 20-25 хвілін дыктафоннага запісу, што дастаткова ўжо для таго, каб назваць гэта інтэрв'ю. Звычайна у мяне пасля інтэрв'ю былі там гадзіна-паўтары дыктафона, але і тут 25 хвілін з Максам Коржом гэта эксклюзіў, можна сказаць. І ён таксама заўважыў, што вось, адбылося інтэрв'ю. Неспадзяваначка. А што скажаш? Ты, галоўнае, гэта не публікуй, ён жа разумеў, што вось, я яму сказаў, што вось, я выключаю дыктафон, і бачыў яго ў маіх руках, мы з ім размаўлялі пра гэта. Ён проста папрасіў там пачытаць гэта перад публікацыяй і ўсё. Ці рэдактавалі вы яго словы? Я лічу, што інтэрв'ю гэта вельмі шчыры жанр, у якім і ты мусіш вельмі добра быць падрыхтаваным, каб проста мець 4-5 альтэрнатыўных сцэнароў вашай размовы. То бок, калі твой суразмоўца адказаў вось так, то ты ідзеш у гэты бок, калі вось так, то ты ідзеш у гэты бок, калі не адказаў, то ты проста пераходзіш да іншай тэмы. І мае інтэрв'ю у выключнай большасці выпадкаў яны былі проста стэнаграмай нашай размовы. Я нічога не выкідваў адтуль, нават калі я выглядаў у гэтых размовах недарэчна нейкім чынам, то я пакідаў гэта. Таму што гэта шчыра. Калі ты патрабуеш ад свайго суразмоўца быць шчырым, то да сябе ты мусіш такія ж патрабаванні выстаўляць. Ці пагадзіцца ён на відэа інтэрв'ю? Я лічу, што не прыйшоў бы. Чаму? Таму што яму гэта не цікава. Ён не хоча. Ён адмаўляў усім, у тым ліку там Дудзю, Мелказёраву, некаму яшчэ. Як вы лічыце, з-за чаго? Таму што гэта патрэбна больш журналістам, чым яму. Макс заўсёды рабіў і робіць толькі тое, што ён хоча рабіць. Гэта вялікая канцэнтрацыя ўнутранай свабоды. Ты робіш нешта сам, у цябе ёсць усе інструменты для гэтага. Вось, ты разумееш, што гэта эфектыўна, і табе не патрэбна для дадатковага промо ніякі інтэрв'ю. Пра цябе і так усе ведаюць. Што зменіцца ад таго, што ты гэта інтэрв'ю даш? Цікава людзям будзе. Макс паказвае сваім слухачам, сваёй аўдыторыі тое, што ён хоча ім паказаць сам, а не тое, што хочуць паказаць іншыя. Ці расчараваліся вы ў Максу Коржу як у асобе? Не, абсалютна. І наш паліграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра.
Александр, гэта былі ўсе пытанні. Дзякую вам вялікі, што вы сёння да нас прыйшлі, і дзякую вялікі вам за вашу шчырасць. Дзякуй вам. У нас у гасцях быў Александр Чарнуха, журналіст і пісьменнік. Гэта была праграма «Шчыра кажучы», я вядоўца Арына Маліноўская. Да сустрэчы. Наступны раз паліграф пройдзе журналістка Алена Чарняўская.